Хутенька, у тебе 2 секунды. Што гэта за краіны? Няправільна. Калі даў няправільны адказ. Інакш малайчына. Вядома, гэта Гондурас і Эль-Сальвадор. Што яднае гэтыя краіны? Фанатызм па футболе. Альбо, як кажуць патрыёты свабоднай краіны, па сокеры. Але ці любяць яны яго настолькі, каб пачаць паміж сабой вайну? І тут няма ніякага буэна. Калі паглядзець на гэтыя дзве краіны, то можна заўважыць адно важнае адрозненне. Вось гэтая больш за гэтую. Аднак у вось гэтай больш насельніцтва, чым у гэтай, якое складаецца ў асноўным з сялян. І ім не хапала тэрыторыі, каб жыць і працаваць, таму яны пачалі перасяляцца з Эль-Сальвадора ў Гондурас у пошуках зямлі. У 60-х вялікая колькасць нелегальных мігрантаў перасекла мяжу Эль-Сальвадора. Тым часам у Гондурасе 63-й гэты мужик пачаў ваенную кампанію, каб спыніць пад'ём камунізму. І цяпер ён вайсковы лідар краіны. Ён пачынае цкаваць сялянскія аб'яднанні, але ён крыху хвалюецца за легітымнасць сваёй улады, таму праводзіць выбары і выігрывае іх. Апазіцыя кажа: мужик, выбары былі несправядлівыя, а яшчэ цябе падкупілі багатыя амерыканскія бананавыя кампаніі, якія грабуць нашыя бананы без падаткаў. Менавіта таму яны зруйнавалі нашу эканоміку. Таму, калі ты не зусім легітымны вайсковы лідар карупцыйнай краіны Цэнтральнай Амерыкі і адчуваеш, што хутка табе капцы, вось маленькая парада, якая была апрабаваная і правераная стагоддзямі. Вінаваць іншых. Таму ён абвінаваціў мігрантаў з Сальвадора ў крадзяжы ўсёй зямлі, усёй працы і знішчэнні Гондураса. Пачаліся напады на мігрантаў з боку варожых тутэйшых. Даведзеныя да краю амерыканскімі бананавымі кампаніямі, якія хацелі сабе ўсе бананы, гондураскія ўлады пачалі высяляць сальвадорскіх імігрантаў, якія жылі там пакаленнямі, і адпраўляць іх назад у Эль-Сальвадор. Сальвадорскім элітам станавілася цесна, яны злаваліся і пратэставалі. Напружанасць была высокая, як ніколі, але нечакана. Да больше. В 70-й кваліфікацыю ў Кубак свету, і абедзве краіны апынуліся на вяршыні табліцы. Пара гуляць адна супраць адной у серыі матчаў. Першы матч прайшоў у Гондурасе. У ноч перад гульнёй гондурасаўцы сабраліся каля гатэлю сальвадорскай каманды, каб пашумець і паздзеквацца. На наступны дзень Гондурас перамог знясіленых сальвадорцаў познім голам на 90-й хвіліне. Не здолеўшы перажыць паразу сваёй краіны, маладая сальвадорская фанатка застрэлілася. Сальвадорскі ўрад праславіў гэты выпадак і зрабіў яе нацыянальнай гераіняй. На наступную гульню фанаты прынеслі яе здымкі на стадыён. Быў шквал эмоцый, бо наступны матч праходзіў у Эль-Сальвадоры, і ў гэты раз усё перакулілася з ног на галаву. Гондурасаўцам прыйшлося трываць бяссонную ноч у гатэлі, а перад пачаткам матча замест сцяга Гондураса сальвадорцы паднялі брудную анучу. Эль-Сальвадор рашуча перамог знясіленых гондурасаўцаў. Пакуль фанаты змагаліся на трыбунах, каманда Гондураса адправілася дадому ў кулені-прабівальным аўтобусе, які закідалі камянямі. Гондурасаўскі трэнер казаў гульцам, што ім пашчасціла, што яны прайгралі. У адказ на паразу гондурасаўцы пачалі яшчэ больш тэрарызаваць мясцовых сальвадорцаў. Бывала, што выганялі з зямлі і спальвалі хаты. Імігранты вярталіся ў Эль-Сальвадор. Апошняя гульня ў Мексіцы вырашала, хто адправіцца на Кубак свету. Ледзь-ледзь, але Эль-Сальвадор выйшаў пераможцам, выбіўшы Гондурас з турніру. Атмасфера была дзікай. У Гондурасе напады на сальвадорскіх імігрантаў яшчэ больш узмацніліся. Гэта ўжо было занадта для Эль-Сальвадора. Напады на ўласны народ і непасільны крызіс бежанцаў на руках. Эль-Сальвадор парваў усе дыпламатычныя пагадненні з Гондурасам і аб'явіў вайну. Футбольная вайна, таксама вядомая як 100-гадзінная вайна, бо столькі яна і цягнулася, што робіць яе адной з найкарацейшых войнаў у гісторыі. Эль-Сальвадор пачаў з паветраных атак на стратэгічнай пазіцыі ў Гондурасе, у тым ліку Танканцінскі міжнародны аэрапорт. Гэта прадухіліла ўзняцце ў неба гондураскіх паветраных сіл. Потым сваім больш магутным войскам яны пачалі ўварванне па 2 галоўных дарогах, запомніўшы іх лёгкімі танкамі і пяхотай. Прасоўванне ішло шпарка, яны хутка падышлі да сталіцы Гондураса. Тады арганізацыя амерыканскіх дзяржаў пачала крыху панікаваць, і ўсе аднагалосна згадзіліся, што вайна паміж Эль-Сальвадорам і Гондурасам гэта дрэнна і, верагодна, не павінна працягвацца. Яны сказалі Сальвадору: можаце, калі ласка, спыніць уварванне? Ён адказаў: не, пакуль яны паводзяць сябе як паскуды. Вайна працягнулася. Гондурасаўскія самалёты нарэшце падняліся ў неба і з дапамогай суседняй Нікарагуа паспяхова правялі напады на сальвадорскія паветраныя базы і нафтавыя заводы. Гэта спыніла прасоўванне. Апынуўшыся ў патавай сітуацыі, Эль-Сальвадор ужо не меў пераваг. Таму, калі арганізацыя амерыканскіх дзяржаў яшчэ раз папрасіла іх спыніцца і пагадзілася гарантаваць бяспеку сальвадорскім імігрантам, Эль-Сальвадор памякчэў, і агонь быў спынены 18 ліпеня. Іх спыталі: можаце вывесці войскі з Гондураса? Не, калі ласка. Не, калі ласка. Не, калі ласка. Не. Або выводзіць, або санкцыі. Ведаеце што? Толькі дзеля вас. Выведу. Тады Эль-Сальвадор адклікаў свае войскі з Гондураса 2 жніўня, і са шматтысячнымі стратамі вайна скончылася.
Вайна нашкодзіла эканоміцы абедзвюх краін. У Эль-Сальвадора ўжо не было магчымасці займацца усімі мігрантамі. Настаў крызіс, які неўзабаве прывёў да грамадзянскай вайны. Пасля вайны засталіся зямельныя і памежныя спрэчкі, якія да гэтых дзён выклікаюць напружанасць. Эль-Сальвадор адправіўся на Кубак свету, дзе прайграў усе свае гульні і не прайшоў групавы этап. У рэшце рэшт ніхто нічога не дасягнуў і пераможцаў не было. Акрамя вось гэтага хлопца. Дзякуй Костусю за дапамогу з перакладам. Калі спадабалася, паставце, калі ласка, лайк, напішыце камент, можаце там на патрэончык зайсці, калі што. Ні на што не намякаю, ні на што.